Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Віншуем усіх! Ой, з чым? Як з чым? З надыходам вясны! Сёння ж 1 сакавіка! Зіма скончылася! Ты што, не ведаў? Не. Ну ты, буслік, даеш! Але ж вясна, гэта кветачкі, зялёныя лісцікі на дрэвах, матылі. Ну? А на вуліцы замест гэтага сняжынкі лятаюць, ягорбы паўсюль. Не, ты нешта пераблытала, Яначка. Нічога я не пераблытала. Ты што думаў, вясна прыйдзе адразу, нібы пераключальнік шчокне? Ну так, а хіба не? Ну, буслічак, усё не так хутка. Але чаму? Не разумею. Ну, як табе растлумачыць? Не трэба тлумачыць. Я прыдумаў. Што? Трэба вясну чым-небудзь прывабіць. О, а што ты маеш на ўвазе? Ну, памятаеш, як мінулым летам матылькоў прываблівалі, расставілі паўсюль усё салодкае, мёд, варэнне, салодкую ваду, і яны прыляцелі. Ага, і пчолы таксама прыляцелі, а мы ад іх потым уцякалі. Але ж атрымалася. Трэба і зараз так жа зрабіць, чакай! Э, ты куды? Я зараз! От жа гэты буслік увесь час нешта выдумляе, выдумляе. Ось, мёд, зараз яны прыляцяць. Вось тады пачнецца сапраўдная вясна. Ой, буслік, ты сур'ёзна? Ну так, раней жа атрымалася. Зараз яны прыляцяць. Ну-ну. Матылькі, пчолкі, вы дзе? Глядзіце, што ў нас ёсць. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ну, і дзе яны? Не ведаю. Можа, акно трэба расчыніць? Не, не трэба. Яны не прыляцяць. Чаму? Ну, таму, што сапраўдная вясна яшчэ не надышла. Ой, нічога не разумею. То ты кажаш, што надышла, то не надышла. Ой, а, нехта набліжаецца. Гэта яны, матылькі. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. З надыходам вясны вас! Дзядуля, добры дзень! Добры вечар, вось табе і матылёк. Прывітанне, дзядулечка. Добра, што вы з'явіліся. Вось вы ўсё бусліку і растлумачыце. О, а што яму не зразумела? Вось чаму вы ўсё кажаце? Вясна прыйшла, Ну? вясна прыйшла, а яна нічога і не прыйшла. Ёю нават і не пахне на вуліцы. Матылі не лятаюць. А, вось ты пра што. Справа ў тым, буслічак, што ўсё ў прыродзе адбываецца паступова. Вось ты памятаеш, як восень прыходзіла? Памятаю, спачатку яна нават болей лета нагадывала. Правільна. Але паступова дні рабіліся ўсё карацейшымі і карацейшымі. І лісцікі пачыналі жаўцець не адразу, а паступова. А, сапраўды, спачатку іх было зусім мала, Так. а потым усё болей і болей, пакуль усе дрэвы не зрабіліся рознакаляровымі. І толькі пасля, калі дрэвы скінулі свае уборы, пачалася сапраўдная восень. А, значыць, і з вясной тое самае будзе. Спачатку яна болей нагадвае зіму. Так, але з кожным днём светлая частка сутак будзе ўсё даўжэй і даўжэй. А потым прыгрэе сонейка, і снег пачне раставаць. Пабягуць ручаінкі. І толькі тады прачнуцца дрэвы. І з'явяцца лісцікі, траўка і матылі. Правільна, усё павінна ісці па сваёй чарзе. О, значыць, яшчэ доўга. Тады я сяду вось тут і буду чакаць. О, будзеш сядзець цэлы месяц? Буду, пакуль не пацяплее. Паклічце мяне, калі сапраўдная вясна пачнецца. Ну ты даеш! На што ж чакаць? Трэба радавацца кожнаму дню. Не ўяўляю, чаму радавацца? Ну, хаця б таму, што можна развітацца з зімой. Хіба табе не было весела, калі мы ў снежкі гулялі, памятаеш? Памятаю, мы з табой супраць Топы і Цёмы. А як з горкі каталіся? Гэта памятаю. Ну і насмяяліся мы. Усе як снежная горка домой прыйшлі. На каньках ты таксама гэтай зімой катацца навучыўся. Так, спачатку ўсё бумкаўся і бумкаўся, а потым атрымалася. Ты нават аднойчы Топу абагнаў на катку і вельмі ганарыўся. А як жа, самога Топу апярэдзіў. А снегуркоў табе ляпіць падабалася? Ой, вельмі, у нас цэлая сям'я была і ва ўсіх розныя насы. Ага, у таты снегурка шышкі, а у мамы з морквы, а у малых снегуркоў з галінак. Ну, вось бачыш, таму і зараз няма чаго сядзець проста і вясну чакаць. Можна працягваць гуляць у зімовыя гульні на развітанне, бо калі, я считаю, зіма вернецца. Ой, правільна, сум адмяняецца. Яна, пойдзем заўтра на горку. Абавязкова, на выперадкі будзем на санках катацца. Дамовіліся, а калі прыйдзе сапраўдная вясна, у што гуляць будзем? Прыдумаем! Прыйдзе чарга вясновых гульняў, карабельчыкі папяровыя па ручаінках пускаць пачні. Ой, і ў гумавых боціках па лужах бегаць. Ось малайцы, цудоўна ўсё распланавалі. А зараз давайце мульцік глядзець. Ага, давайце. Ну, вось, сябры мае, мульцік скончыўся, час да адпачынку рыхтавацца. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Добрай ночы, дзетачкі мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо.